Виктор Праліч познаёміўся з лаўрэатамі ганаровага звання «Віцебчанін года». На сцену летнего амфитеатра запрошены 10 человек, лауреаты звания «Віцебчанін года». У номинации «Меценат года» отзначены кіраўнікі двух прадпрыемстваў – «Віцебскія падъёмнікі» и завод радиодеталяў. Прадпрыемствы не только зарекомендовали себе как экономично паспяховыя, але и вызначились падтрымкай тых, хто мае у ёй патрэбу. Мы активно участвуем в различных проектах города. Сегодня мы строим храм Дмитрия Солонского, православный храм. Самостоятельно нас никто не принуждает, при этом участвуем в различных проектах социальных по детским садам, школам. На сцену летнего амфитеатра выходили тыя, хто ўнёс значны ўклад у сацыяльна-эканамічнае, навукова-тэхнічнае і культурнае развіццё Віцебска. Гэта прадстаўнікі сферы адукацыі, прамысловасці, культуры, спорту. Нашы выбітныя віцябляне, алімпійскі чэмпіён па скачках на батуце ў Рыа-дэ-Жанэйра Уладзіслаў Ганчароў і яго трэнер Вольга Уласава на цырымоніі адсутнічалі. Знакаміты настаўнік і яго выхаванец рыхтуюцца адстойваць гонар краіны і роднага Віцебска на Кубку свету. Землякі жадаюць ім новых перамог і ўзнагародзілі ў номинации «Падзея года». А вот звание «Віцебчанін года» у номинации «Проект года» удостоены директор приватного предприемства Олег Ткачук за открытие адзінага ў Беларусі прадпрыемства по выпуску гандлёвага и холодильного абсталявання и директор професійна-тэхнічнага колледжа машинабудавання імя Шмырова Татьяна Трушаніна за пашырэнне и укараненне программы по энергосберажэнню ў колледжы. У номинации «Громадское признание» отзначены ветеран Великой Отчинной войны Александр Александрович Соловьев и педагог Центра додатковой адукации детей и молоди, кіраўнік узорного аматарского коллективу «Альтанка» Миколай Радзівонаў. Ободва узнагароджены за шматгадовую и пленную работу по творчему развитию детей и молоди. Действительно почетное это звание, потому что за 22 года моей работы я как бы показал городу, показал людям, что я стремлюсь поднять культуру этого города, вырастить новое поколение, проявить свой талант в смысле для воспитания этого поколения. Дебют года ўзялі прадстаўнікі адукацыі. Настаўніца матэматыкі 31-й школы Наталья Шчаглова удостоена звання «Віцебчанін года» за выкарыстанне на занятках перадавых тэхналогій і сучасных метадаў навучання. І студэнт ВДТУ Александр Пруднікаў. Ён распрацаваў праграмнае забеспячэнне бібліятэка параўнання 3D-мадэлі, якое дазваляе спрошчана праводзіць параўнанне рэальнай мадэлі і камп'ютарнай графікі. Это неожиданно, также это и приятно, что вот признали мою работу на таком высоком уровне. Урачыстасці з нагоды Дня Віцебска працягнуў святочны канцэрт з днём нараджэння любімы горад. Виктор Праліч і Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск.